Віншую вас усіх з Днем народзінаў Василя Быкова. Я упэўнены, што кожны з вас у сэрцы мае памяць аб гэтым чалавеку. І мы адчуваем, што ён і сёння жывы, таму што жывое тое, за што ён змагаўся. Што гэты чалавек будзе такім супервялікім пісьменнікам, хаця тады адчувалася вот это унутраны стрыжань. Гэтая моц, да яго цягнуліся людзі нават больш вядомыя, людзі, якія былі заслужаныя. Была ў ім гэтая сіла. Я хочу пару слов сказаць пра тую прэмію, якую зараз будзем уручаць, якая ўжо штогодна уручаецца ў 4-й раз. І хочу нагадаць, таму што тут ёсць людзі, якія не былі раней і, можа, не ведаюць, як паўстала прэмія і чаму яна мае служыць. Яна паўстала пасля падзеяў 2006 года. Усе памятаюць, што і тады былі моцныя пратэсты, не толькі ў 2010-м. Паўстала пасля таго, як Еўрапарламент прыняў рашэнне ўзнагародзіць беларусаў прэміяй імя Сахарова. І гэтая прэмія называлася «За свабоду думкі». І у нас з'явілася ідэя, што нават калі хтосьці персанальна там гэтую прэмію атрымлівае, яна ж прызначана не таму чалавеку, які стаіць там і ад Беларусі кажа прамовы. Яна прызначаецца ўсім тым беларусам, што перамаглі страх. Тым беларусам, што таксама пачынаюць думаць і дзейнічаць вольна. І гэтая прэмія, она фактычна працяг той прэміі імя Сахарова, і яна будзе ісці праз гады. Для нас гэта вельмі важна. Бо калі мы кажам, выходзяць людзі і кажуць, а мы годныя, а мы людзі, і мы хочам жыць інакш, то гэтыя людзі кімсьці інспіраваныя. Хтосьці калісьці напісаў кніжку, якую прачытаў гэты чалавек. Хтосьці калісьці пагутарыў, і чалавек пачынае думаць інакш, ён больш вольны. І нам хацелася узагрожваць менавіта тых, што гэтую ідэю свабоды, ідэю свабоднай думкі на Беларусі сеюць. І паўсталі гэтыя лаўрэаты. Мы адразу выбралі прынцып, я лічу, вельмі слушны, што першых лаўрэатаў, мы першы год 3 узнагародзілі, гэта быў Рыгор Барадулін, Владзімір Арлоў і Павел Северінец, гэтых людзей абрала каля 60 вельмі вядомых на Беларусі асобаў. Мы да іх звярнуліся і казалі, скажыце, якія тры чалавека з дэмакратычнай супольнасці найбольш паспрыялі таму, каб у нас было больш свабоды, больш беларускасці, каб Беларусь была незалежнай краінай і роўнай сярод роўных у Еўропе. І прызначылі гэтых 3 чалавек. А ўжо на наступны год мы вырашылі, што прызначаць будзе не гэта вялікая група, а менавіта лаўрэаты. І 3 лаўрэаты выбралі наступнага. Наступны стаў Алесь Пушкін. Потым 4 лаўрэаты сабралі слей. Но я маю надзею, што калісьці журы будзе вельмі вялікае, ўжо больш чым 60 чалавек, а будзе там іх многа, і яны будуць таксама шукаць тых людзей, якія ў гэты час найбольш паспрыялі нашай радзіме. Я, як палітык, нібыта не павінен сёння гаварыць пра палітыку, потому што это свята, гэта літаратура, гэта чалавек, які такі след пакінуў менавіта у мастацтве. Але ўсё ж такі не праміну, каб не сказаць, таму што сапраўды Беларусь на парозе тых пераменаў, пра якія так марыў і многа гаварыў Васіль Быкаў. Гэтыя перамены сапраўды набліжаюцца даволі хутка, дынамічна. Але не такія простыя яны могуць быць. Вот вы сюды прыехалі, у вас у сэрцы Беларусь. Любоў да бацькаўшчыны, любоў да Быкава, жаданне працягваць тое, што ён рабіў. І будзе многа залежаць ад кожнага з вас, хто тут ёсць. Таму што некаторым здаецца, што калі ў краіне нарастаюць пратэсты, то вот такі вот каўбасны пратэст вырашыць усе праблемы. Я хочу сказаць, што ён пэўныя праблемы можа вырашыць, але ўсе ніколі не для нас не вырашыць, таму што калі няма ідэі, калі няма ідэалогіі, то і не будзе ніякі пратэст карысным до конца для нашай бацькаўшчыны. Таму я не бачу іншай ідэалогіі, акрамя нацыянальнай, беларускай, нашай. І тое, што робіцца і там на плошчах, і ў гэтых мірных пратэстах, і тут у нас, павінна мець той стрыжань. І калі мы яго не будзем мець, калі мы не будзем думаць пра нашы нацыянальныя інтарэсы, то і не будзе карысці ад гэтага бунтарства. Яно павінна мець ідэю. Вот гэтая ідэя нам кожнаму з нас вядомая. Я хочу сказаць таксама, што вельмі многае залежыць ад кожнага з нас. Бывае так, што кажуць, што я магу адзін, нас шмат. І это залежыць ад таго, наколькі мы аб'яднаныя.
Апошнім часам грамадская супольнасць, дэмакратычная супольнасць, но не вельмі аб'ядналася. Не вельмі атрымліваецца гэта. Але мусіць быць вот гэтая сіла агульная, такі вось кулак, мірны кулак, але кулак, які будзе дамагацца свабоды і дэмакратыі. Але сэрцам гэтага кулака зноў жа павінна быць беларуская нацыянальная ідэя. Для мяне асабіста надзвычай важна, каб калі мы робім пэўныя справы, палітычныя, грамадскія, жыццёвыя, каб у нас была мэта. І мэта для мяне суперпроста. Я думаю, што вы яе таксама падзеліце. Гэта мэта, каб была Беларусь, каб перадусім была Беларусь. Перадусім Беларусь якая? Беларуская. Перадусім Беларусь еўрапейская. Перадусім Беларусь вольная. І калі мы гэта зробім, калі мы ўсе разам пачнем гэтым займацца, вялікая адказнасць і мая асабістая, і многіх з вас, і палітыкаў, і не палітыкаў, будзе Беларусь такой. Жыве Беларусь!